Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і будзем мы гэта ўсё абмяркоўваць с нашим шановным палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Хотел пачаць нашу размову с ситуации у Иране, у Армузской затоцы и так далей, але вы паламалі мне план, апублікаваўшы сёння у сваім телеграм-канале, на які раю ўсім подписываться, хто гэтага яшчэ не зрабіў. Ну и адначасова ўжо калі узгадали телеграм-канал, то и YouTube канал спадара Александра таксама раю для подписки. Адкажем за свет, цікавы вельмі такі форматы разважанні, таму калі ласка подписывайтесь, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада. Так вось, вы со спасылкой на Шпигель дали информацию про то, что была такая хакерская атака на сигнал, ну дакладней на аккаунты ў сігнале шэрагу депутатаў нямецкага Бундестагу, у тым ліку прэзідэнткі Бундестагу Юлії Клёкнер, і ну эксперты не выключаюць, што такім чынам хакеры, у тым ліку відаць там і расійскія, можа быць, хакеры ёсць, а можа быць цалкам это расійская атака, маглі атрымаць такую чуллівую інфармацыю, якая у тым ліку можа быць тычыцца і працы ураду і канцлера Мерца. Наколькі гэта сур'ёзны удар, што абмяркоўваецца, якія высновы робяцца, ці гэта такая справа гаюна, але нямецкі фармат? Ну, пакуль гэта вельмі цяжка ацэніць, бо невядомы памеры, якасць той інфармацыі, якую атрымалі гэтыя хакеры. Відавочна, што ў іх атрымалася не толькі з аккаунтам Юлії Клёкнер, там яшчэ гаворка ідзе пра шэраг іншых дэпутатаў, і вядома, што гэты месенджер сігнал ён выкарыстоўваецца і для прыватных размоваў, сярод палітыкаў ён досыць папулярны. Там абмяркоўваюцца розныя рэчы, а Клёкнер гэта другая асоба ў Федэратыўнай Рэспубліцы Германії. Пасля федэральнага прэзідэнта, потым ідзе вось па рангу ідзе прэзідэнт Бундестага, і толькі потым кіраўнік федэральнага ўраду, на дадзены момант канцлер Мерц. І яны сябры па партыі Клёкнер і Мерц, і Клёкнер гэта важная фігура, то бок у іх, безумоўна, была нейкая перепіска, і праз доступ да яе аккаунта яны маглі атрымаць, ну, па-першае, дадзеныя аккаунта самога Мерца, ну, можа, гэта і невялікая праблема, а магчыма, там маглі быць і розныя рэчы, якія яны абмяркоўвалі, і такія вельмі адчувальныя рэчы. Так што пакуль гэта на такім узроўні, гэта можа вось нешта такое быць, там ідзе расследаванне, вывучаюцца памеры, каб увогуле зразумець, што это адбылося, але калі паглядзець з пункту гледжання, з перспектывы хакераў, ну гэта відавочны поспех, тое, што ў іх гэта атрымалася. Наколькі там была гэтая адчувальная праблематычная інфармацыя з пункту гледжання нямецкіх уладаў, ну мы пабачым з цягам часу, напэўна, будзе прыходзіць адпаведная інфармацыя, але ўжо той факт, што ў іх атрымалася і зрабіць гэта на такім узроўні, гэта можа сведчыць пра адчувальны поспех хакераў. Ну а што тычыцца іх прыналежнасці, ну, канешне, калі такія гісторыі адбываюцца, першае пытанне, амаль першая версія, не пытанне, версія, якая ўзнікае, гэта расійскія сляды. Ну, нейкім чынам даказаць гэта будзе вельмі цяжка, но пакуль, наколькі я разумею, у следства гэта працоўная версія, што хакеры могуць мець дачыненне да Расійскай Федэрацыі. Як яно насамрэч, пачакаем вынікі расследавання. Добра, давайте тады да іншых важных і актуальных тэмаў. Ну, найперш, безумоўна, давайте вернемся да сітуацыі на сёння у Іране, вакол Ірана, ну і ввогуле, як там Трамп чарговы раз перамог Іран, ну і ввогуле, якая сітуацыя, таму што здаецца, ці то сёння ноччу там Трамп чарговы раз каментуючы ось свае рашэнні адносна Ірана сказаў, што ядерны удар по Ірану мы там наносіць не будзем, нам гэта не патрэбна, але там тым не менш мы там чакаем, калі там нам прынясуць згоды, пагадненні, умовы і ўсё астатняе. Карацей кажучы, што адбываецца? Это цікавае пытанне, насамрэч, тое, што там адбываецца, і з аднаго боку мы маем заявы Трампа,
Трамп, тыя заявы, якія ён робіць, яны вельмі супярэчлівыя. Ну і понятна, зразумела, што ён падкрэслівае тое, чаго ён дасягнуў. І там гэтыя фармулёўкі, яны звычайныя. Мы перамаглі, мы знішчылі тое, мы знішчылі гэтае, мы дасягнулі ўсіх мэтаў. Тут зразумела, яму трэба прасоўваць такія пазітыўныя наратывы і дэманстраваць, што ваенная аперацыя прайшла так, як мае быць, і дасягнулі адпаведных поспехаў. Тая інфармацыя, якая ўсё ж таки з'яўляецца ў прэсе, ну, конечно, Трамп абвяшчае яе фейкамі, але тым не менш. Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, іншыя выданні. Ну, та інфармацыя, якая патрапіла ў іх распараджэнне, яна паказвае, што так, Ірану нанесена моцная шкода, конечно, падчас гэтай аперацыі, але ўсё ж таки пэўныя ваенныя магутнасці у Ірана захоўваюцца. Гэта першы момант. Ну, акрамя таго, тыя выдаткі з боку амерыканскага ваенныя, тое, што яны выкарысталі ракеты і іншае, ну, гэта таксама велізарнага памеру. Так што тое, што ў прэсе з'яўляецца, яна паказвае, што аперацыя не была настолькі паспяховай, назовем гэта так дыпламатычна, што яна была не настолькі паспяховай, наколькі гэта хоча прадэманстраваць Трамп. Ну, на дадзены момант. Цяпер, што тычыцца далейшага развіцця падзеяў, наколькі мы зараз бачым, і заявы пра гэта сведчаць, іранцам быў перададзены праект дамовы. Ёсць розная супярэчлівая інфармацыя пра тое, што там стаіць, тое, што кажа Трамп з аднаго боку, з другога боку іранцы кажуць, што розныя рэчы. Ну, відавочна, гэта хутчэй той план, тыя прапановы, тыя патрабаванні, якія іранцаў не задавальняюць. Гэта і тычыцца і урана, гэта тычыцца ўвогуле ядзернага праекта, гэта тычыцца ракетаў, ну і гэта тычыцца падтрымкі Хамасу, Хізбаллы і іншых з боку Ірана. Гатоўнасці пайсці там на гэтыя патрабаванні з іранскага боку не назіраецца. Яны цягнуць час, ну, выглядае так, што там ёсць пэўны раскол у іранскім кіраўніцтве, супярэчлівыя пазіцыі, то бок яны не далі адказу на гэтую прапанову. Яны просто вось дробяць нейкія заявы, афіцыйнага адказу ці прымаюць альбо не прымаюць няма. Трамп, паколькі ён не хоча працягваць баявыя дзеянні, ён не выключае, што гэта будзе, і магчыма сітуацыя такой будзе, што іншай магчымасці у амерыканцаў наўпрост не застанецца, калі усе іх патрабаванні, усе іх пажаданні будуць іранцамі адвергнуты. Ну, а якія яшчэ ў Трампа тады застануцца магчымасці? Альбо проста сысці, абвесціць сваю перамогу, гэта не ўпэўнена. Альбо працягваць наносіць удары і тым самым спрабаваць прымусіць іранцаў пайсці на нейкае пагадненне. Іранцы бачаць, што ён весці вайну не жадае. Ну, хто яго ведае, праз пэўны час, калі ўсё ж таки адказу не будзе, калі іранцы адмовяцца ад перамоваў, альбо адказ будзе адмоўны, альбо ён увогуле не задаволіць Трампа, цалкам магчыма, што баявыя дзеянні будуць працягвацца. Пакуль амерыканцы працуюць вельмі моцна на інфармацыйна-прапагандысцкім фоне, там ідуць і пагрозы, і яны ўзмацняюць ціск на іранскае кіраўніцтва. Бо як бы яны там не дэманстравалі сваё маналітнасць, выглядае так, што канфлікты там сапраўды прысутнічаюць. І вось гэты амерыканскі ціск, тое, што Трамп зробіць заявы, што вось хто-то гатовы пагадзіцца, а хто-то не гатовы пагадзіцца, гэта яшчэ свайго кшталту дадатковы ціск, ну і пэўныя сігналы іранскаму грамадству, што вось глядзіце, там назіраецца пэўны раскол, і магчыма праз пэўны час узноў будзе гэтая тэма нейкага падтрымкі паўстання альбо народных выступленняў супраць рэжыма. Апошнім часам Трамп гэтую тэму не ўздымаў, магчыма, і гэта будзе выкарыстана, прынамсі, у якасці ціску на гэты рэжым. Можа, у нядзелю, як зараз кажуць, што вось гэты срок, тэрмін, які Трамп даў іранцам, ён недзе до 26-го, то бок да нядзелі, вось, магчыма, у нядзелю нешта вырашыцца, альбо будзе нейкі раунд перамоваў, альбо можа нават нейкае пагадненне, альбо не будзе гэтага. Тут усё якраз такі з такімі катэгорыямі можа быць усё што заўгодна, у рэшце рэшт, пачынаючы ад пагаднення паміж Іранам і Злучанымі Штатамі да працягу вайны.
Калі іранцы ўсё ж таки і надалей будуць цягнуць час, Трамп мусіць тады вырашыць, што далей. Альбо ён яшчэ дасць ім пэўны час. Ён, канешне, будзе выглядаць не вельмі упэўнена, але ўсё ж таки гэта магчымасць дасягнуць нейкага выніку мірнымі сродкамі. Альбо трэба працягваць вайну. Пытанне, якое застаецца, можна працягваць, канешне, а што гэта дасць? Ці гэта дазволіць праз пэўны час, ці гэта прымусіць іранцаў праз пэўны час пайсці на нейкія кампрамісы. Шэраг адкрытых пытанняў, і пакуль такое сур'ёзнае рэальнае выйсце з сітуацыі не прасочваецца. Два моманты зараз ёсць. Вось мы зараз з вами, это безумоўна так і ёсць, это слушна, увесь час скажем, а вось Трамп тое, а вот якое рашэнне прыме, а як это для ЗША, а што там амерыканская армія зробіць, на што пойдзе, не пойдзе. Але ж мы памятаем, што аперацыю супраць Ірана вядуць адначасова ЗША і Ізраіль. Ізраіль мэты свае дасягнуў. Вось такое адчуванне, што зараз как бы вырашаецца, а што там Іран, а што ў адказ Трамп ЗША, а Ізраіль так ціхонечка ў баку стаіць, так пасміхаецца сабе, і такое адчуванне, што сваіх мэтаў дасягнулі ці не дасягнулі. Як выглядае вось з пункту гледжання Ізраіля гэтая ўся сітуацыя? Калі казаць на 100%, конечно, не дасягнуў, бо мэта відавочная, і колішні кіраўнік Масада гэта таксама адкрыта падкрэсліў, што Ізраіль супакоіцца толькі ў той момант, калі ў Іране сапраўды зменіцца рэжым. Не так, як кажа Трамп. Трамп, конечно, паўтарае пра тое, што рэжым змяніўся. Калі браць асобы, якія там зараз кіруюць, ён змяніўся. Але па сутнасці сваёй гэта тая ж Ісламская рэспубліка. Фундаментальна гэты рэжым не змяніўся. Мэта Ізраіля была на самом пачатку гэтай аперацыі, гэта была абвешчана змена рэжыма ў Іране. Гэта задача максімум. Гэтай задачы ізраільцяне пакуль не дабіліся. Хаця мы ж не ведаем, калі нават зараз будуць спынены баявыя дзеянні, будзе дасягнуты пэўны кампраміс. Мы ж толькі тады ў гэты момант пабачым, наколькі Ісламская рэспубліка сапраўды стабільная. Сёння вельмі так прынята ўжо нават у экспертным сярод экспертаў казаць, вось глядзіце, Іран вытрымаў, і ён вось такі стабільны гэты рэжым. У моманце, так, стабільны, у моманце гэты рэжым не ляснуўся. А мы ж не ведаем, што будзе праз 2-3 месяцы, калі скончыцца вайна, калі вось гэты знешні фактор знікне. Мы не ведаем, якія будуць эканамічныя магчымасці, мы не ведаем, што будзе з санкцыямі, эканамічнае становішча і іншыя фактары. Я дазволю проста прывесці гістарычны прыклад. У свой час, калі ішлі бомбардзіроўкі Югаславіі, тыя самыя знакамітыя бомбардзіроўкі, пра якія так любіць нагадваць Лукашенка, па рэжыму Мілошевіча, рэжым Мілошевіч таксама вытрымаў гэтай бомбардзіроўкі, Мілошевіч застаўся пры ўладзе на пэўны час. А чым усё гэта скончылася? Праз досыць кароткі час. Па-першае, Мілошевіч страціў уладу, рэжым Мілошевіча ляснуўся ў рэшце рэшт, і гэта ў тым ліку і наступства той ваеннай аперацыі, якую праводзіла НАТО супраць Югаславіі, а сам Мілошевіч праз пэўны час апынуўся ў Гаазе, яго лёс вядомы. Мы не ведаем таму, што будзе з іранскім рэжымам. Магчыма, іранскі рэжым вытрымае гэтую вайну, а праз пэўны час, праз эканамічныя альбо іншыя праблемы ляснецца. Пытанне адкрытае. Але вяртаючыся да Ізраіля. Калі мэтай была на дадзены момент змена рэжыма, і прынамсі розныя ізраільскія службоўцы пра гэта казалі, мэта не дасягнута. Першы момант. Другое пытанне, таму пагроза з боку Ірана застаецца. Але другое пытанне, калі паглядзець з ваеннага пункта гледжання, сённяшні Іран, што ён сябе ўяўляе? Хіба ж ён больш моцны, чым гэта было да пачатку аперацыі? Не. То бок, што тычыцца ваеннага патэнцыялу Ірана, можна, конечно, спрачацца на той конт, наколькі ён моцна Іран гэты патэнцыял страціў, то, што ён яго страціў, відавочна. У ваенным сэнсе сённяшні Іран куды больш слабы, чым той Іран, які быў да пачатку гэтай аперацыі. Гэта ў інтарэсах Ізраіля відавочна, гэта ў інтарэсах Ізраіля. Найлепшы, канешне, варыянт знішчыць гэты рэжым, калі не атрымаецца, хаця б паслабіць яго. Таму у пэўнай ступені Ізраіль можа быць задаволены, там што пэўныя мэты дасягнуты, а на 100% гэта, канешне, не спрацавала.
Ну пакуль не спрацавала, ці ўвогуле не спрацуе. А калі казаць ужо пра працяг аперацыі, ну Ізраиль у гэтым зацікаўлены, бо гэта ж не тая военная аперацыя, якую Ізраиль праводзіць адзін. Ён праводзіць яе разам з Злучанымі Штатамі. Гэта зусім іншыя магчымасці. І калі вайна будзе працягвацца і па Ірану будуць наносіцца ўдары, то гэта яшчэ больш адкіне Іран у военным плане. Так што ў гэтым сэнсе Ізраиль падтрымае, канешне, падтрымае працяг военнай аперацыі. І нават, напэўна, будзе Трампу раіць гэтую аперацыю працягнуць. Але тут відавочна, што гуляюць Злучаныя Штаты. Ізраиль на другім адыгрывае, безумоўна, вельмі важную ролю, але ў гэтым сэнсе залежны ад Злучаных Штатаў. Вырашыць Трамп працягваць аперацыю военную, яна будзе працягвацца. Вырашыць Трамп спыніцца і нейкае пагадненне заключыць з іранцамі, нават у тым выпадку, калі гэта Ізраилю не спадабаецца, тут у Ізраиля асаблівых магчымасцяў няма, трэба будзе прыняць тое рашэнне, якое абярэ Трамп. Такія правілы гульні. Але мы безумоўна разумеем, што пэўныя свае пытанні вырашаюць зараз як ЗША, так і Ізраиль. Ну, можа быть, не толькі там свае, але тым не менш. Але ўплывае ўся гэтая сітуацыя шырока за межы. С аднаго боку бярэм бліжэйшыя краіны персідскай затокі, якія ўжо мы лічылі, што гэта найбагацейшыя краіны, грошы ў іх там вагонамі, а тут оказывается яны звяртаюцца да ЗША, маўляў, тут трэба фінансавая падтрымка, кампенсацыя как бы стратаў, якія зараз панеслі гэтыя краіны. Ідзем далей. Нямецчына, Люфтганза аб'явіла пра скасаванне 20 тысяч рэйсаў, авіярэйсаў з-за недахопу паліва авіяцыйнага, як вынік таго, што адбываецца ў Іране і вакол яго. Я ўжо не кажу пра Украіну і недахоп зброі, тых жа самых боепрыпасаў для Пэтрыот. То бок, як уплывае і як свет рэагуе на гэты ўплыў на сябе вось гэтай аперацыі сумеснай амерыкана-ізраільскай? Ну, безумоўна, конечно, моцна ўплывае, і логіка краінаў персідскай затоцы, яна зразумелая. Яны гэтую вайну не пачыналі. Яны по-рознаму да яе ставіліся. Некаторыя краіны падтрымлівалі, некаторыя ставіліся скептычна, але рухавіком гэтай военнай аперацыі яны відавочна не былі. Яны ад яе страцілі, і цяпер яны чакаюць ад Злучаных Штатаў адпаведных крокаў. Для іх важна, каб у Іране зразумелі, каб Ірану быў нададзены такі урок, каб ён не звімкнуўся больш нешта такое паўтарыць у дачыненні да сваіх суседзяў. Гэта першы момант. Ну а другі момант, канешне, фінансавыя кампенсацыі. Гэта было б для іх вельмі добра у сённяшніх умовах, бо яны фактычна апынуліся уцягнутымі ў гэтую гісторыю, і адказнасць за тое, што з імі адбылося, яно ляжыць на Злучаных Штатах. Таму у гэтым сэнсе я іх патрабаванні цалкам разумею. Вось. Калі гаворка ідзе пра еўрапейскія краіны, ну, канешне, еўрапейскія краіны вельмі моцна залежаць ад коштаў на энерганосьбіты, і гэтыя праблемы з палівам яны назіраюцца. Гэта можа быць сур'ёзным крызісам для еўрапейскай авіаіндустрыі. Просто Люфтганза гэта адзін з прыкладаў. Ёсць і іншыя кампаніі, якія таксама знаходзяцца не ў лепшым стане. Тут не трэба забывацца пра тое, што ўжо досыць хутка пачнецца сезон вакацыяў, калі людзі пажадаюць паехаць на тыя вакацыі, якія яны ўжо ўсё даўно купілі, ўжо ўсё падрыхтавалі. І там могуць быць сур'ёзныя праблемы. Гэтае пытанне абмяркоўваецца. Ці змогуць, напрыклад, тыя ж авіакампаніі рэалізаваць усе свае абяцанні. Напрыклад, тыя рэйсы там на розныя, я не ведаю, курорты і іншае, ўсё, што павінна адбыцца, ўсё, што спажыўцы купілі, ці змогуць гэта быць у выніку рэалізована, альбо будзе нейкі хаос у гэтым накірунку. Усё адкрытыя пытанні. І адказаць на гэта вельмі цяжка.
цяжка. Розныя прадстаўнікі авіякампаніі, асабліва тыя, якія працуюць на турысцкіх напрамках, яны падкрэсліваюць, што ўсё будзе рэалізавана, праблемаў не будзе. Ну, у іх няма іншых магчымасцяў. Яны мусяць гэта гаварыць, каб супакоіць тых, хто набыў усе гэтыя ўжо туры і іншае. Ну а ці сапраўды яны змогуць рэалізаваць, залежыць ад таго, як будуць разгортвацца падзеі. І тут можа так сапраўды быць, што вайна не будзе ўжо, не будзе новай фазы вайны, што будзе нейкае ўсё ж такі пагадненне, больш-менш кампраміс паміж Злучанымі Штатамі і Іранам. Гэта тое, на што ёсць спадзяванне ў Еўропе, а магчыма, што ўсё будзе працягвацца яшчэ на працягу шэрагаў месяцаў. І тут у іранцаў ёсць пэўная логіка. З пункта гледжання Ірана зараз тыя людзі, якія знаходзяцца на чале Злучаных Штатаў, гэта найгоршы варыянт. Таму пайсці, так бы мовіць, насустрач Трампу, скончыць нейкім больш-менш прыстойным кампрамісам гэтую вайну і тым самым даць Трампу шанец, усё ж таки Трампу і рэспубліканцам усё ж таки, ну, нават перамагчы на тых выбарах, якія чакаюцца напрыканцы гэтага года ў Злучаных Штатах, і тым самым палепшыць сваё становішча. Ну, навошта іранцам рабіць такі падарунак? Іранцы не зацікаўлены ў тым, каб сітуацыя Трампа палепшылася, бо яны для сябе яны ўсё даўно вырашылі. Гэты чалавек з'яўляецца ворагам Ісламскай Рэспублікі, і ён будзе працягваць і надалей варожую палітыку у дачыненні да Ісламскай Рэспублікі. Таму з пункта гледжання Ірану, канешне, мае сэнс спрабаваць працягваць хаця б, каб доўгатэрмінова, не доўгатэрмінова, ну, паслабіць хаця б Трампа. Іншая справа, што гэта гісторыя рызыкоўная. Іранцы могуць шмат казаць пра тое, што можна нанасіць і надалей удары, і ім нічога не страшна, ўсё будзе нармальна, гэта ім нічога не пагражае. Ну, мы ж бачылі, як амерыканцы праводзяць, як вядзецца гэтая аперацыя, якая шкода наносіцца Ірану. А яшчэ Трамп свае абяцанні не пачаў выконваць. Я маю на ўвазе удары па іранскай інфраструктуры. Ну, калі казаць пра Украіну, тут з пункта гледжання Украіны таксама ўсё проста. Чым больш працяглая будзе гэтая вайна, чым больш актыўна Злучаныя Штаты у ёй удзельнічаюць, ну, тым больш абмежаваныя магчымасці для ЗША. З аднаго боку, ЗША не удзельнічаюць на дадзены момант фактычна у спробах дыпламатычнага урэгулявання на украінскім напрамку. У іх зараз зусім іншыя прыярытэты. Гэта першы момант, а другой уся тая зброя, якую патэнцыйна праз НАТО можна было прадаць на Украіне, то бок прадаць Еўропе, каб яна перадала Украіне. У іх тут абмежаванні, гэтая зброя, гэтыя боепрыпасы і іншае ім зараз патрэбныя. З другога боку, Украіна можа паспрабаваць, і актыўна гэта робіць, умацаваць кантакты з краінамі Персідскай затокі, прапанаваць ім свае ваенныя тэхналогіі, прапанаваць сябе ў якасці партнёра. Гэта яна таксама робіць, але ўсё ж такі рызыкі для Украіны яны куды больш сур'ёзныя, чым тое, што Украіна можа зараз здабыць. Ну і вось на фоне таго, што ўся ўвага фактычна прыцягнутая, ну, да Ірана. Ну, яшчэ адным вокам трэба глядзець, як там, што там адбываецца з Кітаем, каб это ж галоўны вораг для такі стратэгічны для ЗША, для Трампа, ну, па іх там, так бы мовіць, словах. І калі нават Украіна адышла нават не на другі, а можа і далейшы план для Трампа, як вы слушна заўважылі, на палітычным узроўні яны адышлі ад перамоўнага працэса, на вайсковым узроўні ўжо ёсць праблемы пра нават выкананне тых паставак, якія былі запланаваныя, зброі і гэтак далей. І тут мы глядзім на Лукашэнку, які працягвае спадзявацца на тое, што Трамп, аказваецца, там цікавае яму будзе не толькі беларускае пытанне, але і сустрэча з Лукашэнкам. Зараз вось у інтэрв'ю для Russia Today ён на пытанне пра магчымую сустрэчу з Трампам кінуўся ў разважанні пра тое, якой гэта будзе сустрэча.
То есть и на мове оригинала, что это не будет встречей вассала с императором, это не какая-то напыщенность, это не петушиная политика, нет, это политика реального президента, который уважает собственный народ. То есть я тут крыху заблытаўся, ён про прэзідэнта, які паважае уласны народ, это ён про сябе ці про Трампа вот сказаў. Ну і увогуле, як вы ацэньваеце на фоне вось таго, што адбываецца і чым заняты зараз Трамп, ці вот будзе ён там разважаць, калі ж у яго сустрэча з Лукашэнкам? Я мяркую, што калі Лукашенко спатрэбіцца ў пэўным кантэксце, напрыклад, калі ізноў жа будуць нейкія фарматы таго ж самага Савету міру, пакуль пра яго ўвогуле ўсе забыліся ў сённяшнім кантэксце. Будзе там нейкая сустрэча, ну, Лукашенко будзе запрошаны. Магчыма, адбудзецца ў іх нават асабістая сустрэча ў гэтым кантэксце. Ну, хутчэй за ўсё, яна дакладна адбудзецца, але пакуль гэта ўсё на такім тэарэтычным узроўні. Лукашенко цікавы перш за ўсё ва ўкраінскім кантэксце. Ну, конечно, ёсць іншыя пытанні, якія амерыканцам могуць быць цікавыя, там тая ж калійная індустрыя, але гэта ўсё ж таки дробязі у параўнанні з глобальнай палітыкай. Будзе Лукашенко цікавы палічыць, што ён можа на гэтым напрамку нейкім чынам дапамагчы, альбо можа быць карысны ў стасунках з Расіяй, ну чаму не, яны яго запросяць. Ну а што тычыцца, як да яго будуць ставіцца, ну такога каралеўскага прыёму тут чакаць не выпадае. Вось у Трампа, ну перш за ўсё ў цэнтры ўвагі сам Трамп. А ў астатнім, ну, Лукашенко ён пакажа гэтае месца. Ну, можа, напрыклад, пачаць там нейкія кампліменты і развагі зрабіць наконт знешняга выгляда, там, не ведаю, пра вусы Лукашэнкі, можа, будзе нешта распавядаць. Там у яго розныя рэчы бываюць. Вось там Макрона, калі я не памыляюся, ён нават там хлопаў па каленцы з Мерцам, ён абдымаўся. Пра іншых прэзідэнтаў, афрыканскіх прэзідэнтаў асабліва, ён казаў, што яны не вельмі добра валодаюць ангельскай мовай. Ну, про Лукашенко гэта, канешне, не скажаш. Дарэчы, з афрыканскімі прэзідэнтамі гэта досыць смешна выглядала. Калі не памыляюся, гэта быў прэзідэнт Паўднёвай Афрыкі, і у яго на хвіліначку англійская мова родная. Так што гэты камплімент з боку Трампа пра тое, што ён выдатна валодае ангельскай мовай, ён такі досыць сумнеўны камплімент. Ну, можа, скажа там Лукашенко, што той добра ў хакей гуляе. Ну, нешта такія рэчы могуць быць, но там ізноў жа развагі Лукашэнкі, яны не пацвярджаюцца эмпірычным шляхам. Калі паглядзець, як Трамп, з кім ён як размаўляе, дык на роўных ён размаўляе, напрыклад, там, не ведаю, з Пуціним, альбо з Сі Цзіньпінам, альбо вось таксама прыемна і ставіцца да прэм'ер-міністра Індыі Моді. Нават у адносінах з прэм'ер-міністрам Ізраіля Нетаньяху, а яны іх амаль сяброўскія, і тое ён, канешне, падказвае сваю прыязнасць, але і там зразумела, хто галоўны. Так што тут Лукашенку разлічваць асабліва не выпадае. Калі ў іх там будзе сапраўды сустрэча перад камерамі, ну я б, напэўна, сказаў, это будзе так, там Трамп будзе размаўляць хвілін 40, Лукашенко хвіліны 3, можа 5, як гэта было, ну, сколькі там, не памятаю, 7 хвілінаў было ў Мерца, калі Трамп размаўляў там 40 хвілінаў, казаў Мерц 7 хвілінаў. Ну, вот, прыкладна там такая розніца. Прычым галоўнае, што ад яго будуць чакаць, чтобы ўсе тыя кампліменты, якія ён так старанна вывучыў, які выдатны прэзідэнт Трамп, як ён шмат зрабіў для гэтага света, і што вось яму даўно трэба было б даваць Нобелеўскую прэмію, і іншае, то іму Лукашенку трэба ўсё гэта падрыхтаваць і старанна агучыць у Белым доме альбо у Флорыдзе, калі яго запросяць. Ну, пакуль гэта ўсё на такім узроўні. Запрашэнне гэтых ж працягу гэтай гісторыі не было, хаця я не выключаю, што пры пэўных умовах яго сапраўды туды запросяць. Не, ну, для чалавека, які прывык, што ён галоўны на сцэне, што ён будзе там 7 гадзінаў гаварыць, а яго будуць уважліва слухаць і толькі па адмашцы задаваць нейкія пытанні, ну гэта ж непрымальная сітуацыя. Не думаеце, што будзе такое: «Подожди, Донні, щас дай я скажу».
Гэта, конечно, непрымальнае і непрыемнае, але ў Лукашэнкі ёсць вопыт 20-го году сустрэчаў з Пуціным. Там і пэўныя погляды, якія ён рабіў, заявы, якія ён рабіў, як я там у Пуціну ў вочы глядзеў, як ён сядзеў перад Пуціным. Гэта ўсе увесь гэты вопыт 20-го году пры сустрэчы з Трампам абавязкова будзе карысны. Нават яшчэ ўсё ж такі нават будзе больш намаганняў зрабіць, каб Трампу сапраўды спадабацца. Я хотел бы вот ваше... Ну, добра. Да. Там просто есть один важный момент, Так. как дазволіце. У Трампа ён для яго вельмі важна прамая камунікацыя без перакладчыка. Ён не любіць гэтыя размовы праз перакладчыка. Вось. І нават з Пуціным, калі Пуцін заставаўся з ім сам-насам, у Пуціна, канешне, наколькі я разумею, далёка не самы добры ангельскі, але нешта ён усё ж таки за гэтыя гады вывучыў, і ён нават Пуцін імкнуўся размаўляць з Трампам на ангельскай мове. І гэта для Трампа вельмі важны чыннік. Ну, з Лукашэнкам тут будзе больш цяжкая гісторыя. Я думаю, што там будзе патрэбны перакладчык на кожным кроку. Я хотел бы яшчэ вот тут вот сыходзячы з гэтага закрануць один момант. Мы з вами у тым ліку не один раз разважалі, что можа мецца на ўвазе под гэтай так званай big deal, вялікай сделкой, про якую кажуць і Трамп, і Лукашенко і гэтак далей. І тут вось у гэтай размове ізноў жа таки Лукашенко кажа, что политзаключенные санкции это мелочь, гораздо больше вопросов, которые надо урегулировать. И это тема большой сделки. Карацей кажучы, хотел нешта патлумачыць, але яшчэ больш заблытаў. Так калі не санкции, ну ладно, политвязни это как бы не проблема для Лукашенко. А калі не санкции, то что? Якія яшчэ там больш важныя пытанні, вот якія яны там хочуць вырашыць? Ну, я думаю, что обмен санкцыяў на палітвязняў гэта такі прамежкавы этап, бо ўсё ж таки для Лукашэнкі, мне падаецца, гэта задача мінімум, каб дабіцца адмены гэтай санкцыі. Ён жадае поўнай нармалізацыі стасункаў. То бок яму патрэбен амерыканскі амбасадар у Мінску, і ён жадае амерыканскіх інвестыцыяў, як мне падаецца, сумесных праектаў. Вось гэта і азначае, што можна рабіць там нейкія сумесныя рэчы в эканамічнай галіне, там, напрыклад, звязаныя з калійнай індустрыяй. Гэта ўсе рэчы. То бок гаворка ідзе, як мне падаецца, пра нармалізацыю палітычных стасункаў і гандлёва-эканамічных. То вось пра гэта ідзе гаворка. Але ён тут асцярожны пра нейкае палітычнае партнёрства. Ён тут, пакуль ён яго прынамсі выключае, ён жа падкрэсліў у тым жа самым інтэрв'ю, я працытую, што сукіным сынам Злучаных Штатаў альбо Еўропы, не Еўропы, захаду ён не стане. Ну, гэта ў яго разуменне, што нейкіх палітычных альянсаў не чакаеце. А што тычыцца эканамічнага супрацоўніцтва, дык ён, як мне падаецца, гатовы. Ён-то гатовы, але я думаю, што і ў гэтым сэнсе, калі гаворка ідзе пра нейкія стратэгічныя праекты, калі гаворка ідзе пра такія стратэгічныя рэсурсы, як калійныя ўгнаенні, то мне не падаецца, што тут апошняе слово за Лукашэнкам. Не ўпэўнены я, што для Расіі было прымальна, каб просто Лукашенко ўзяў і гэтыя спагадненні па рэсурсам, якія могуць таксама быць цікавы Расіі, відавочна не цікавы Расіі, каб ён гэта зрабіў, не пагадзіўшыся, не параіўшыся з Расіяй. Не ведаю, ці Расія, напрыклад, зацікаўлена і згодна на тое, каб Лукашенко рабіў нейкія сумесныя калійныя праекты з амерыканцамі. Так што ва ўсіх гэтых стасунках, якія ён развівае, імкнецца развіваць са Злучанымі Штатамі, заўсёды ёсць у ціні стаіць той жа самы Пуцін, які ў пэўны момант можа сказаць: не, вось гэтага не будзе. Гэта мы не дазваляем. Альбо дазваляем. Ну так, калі ты сукін сын Пуціна і Москвы, то складана быць яшчэ адначасова і сукіным сынам захаду. Хаця двойныя агенты ёсць, чаму Лукашенко не можа паспрабаваць стаць двойным сукіным сынам з іншага боку.
Я хотел бы яшчэ одну тэму войны закрануть, ну ці там скажем там прадчуванне войны, пагрозу войны. Зараз шмат шуму у прапагандзе, ну найперш лукашэнкаўскай, але і расійскай таксама з нагоды інфармацыі про тое, что палякі і французы падчас вось сумесных зараз военных вучэнняў будуць адпрацоўваць такія ну как бы такие удары в учебные ядерные удары по целях у России и Беларуси, и такие о ужас поглядите вось на гэты захад. Ну яны відаць думают, что у нас ва ўсіх память вельмі короткая, як у канарэйкі, но яны помыляются, тому что мы памятаем вучэнні захад 2013, где адпрацоўваліся прэвентыўныя ядерные удары по Варшаве с боку России, сумесных вот российско-белорусской групповки войскаў. Ну то вот гэта было нормально, это другое. Але что стаіць за вот гэтым жаданнем, так сказать, провести такие вучэнні? Ці это стандарт, ці штосьці большее? Я тут бы я адрозніваў два моманты: тое, што сцэнарый вучэнняў розныя, якія адпрацоўваюцца, і тое, што гэта патрапіла ў прэсу з аднаго боку, з заходняга боку, і які быў адказ з беларуска-расійскага боку. Розныя сцэнарыі вучэнняў, у тым ліку з выкарыстаннем ядзернай зброі, тут нічога новага няма. Гэта досыць новая з'ява для ўсё ж таки для 21-го стагоддзя, бо пасля 89-го, 91-го, 89-го года ва ўсходняй Еўропе, 91-го года у Советскім Саюзе з канцом холоднай вайны і камуністычнай эпохі лічылася, што вось усё гэтае супрацьстаянне і нават розныя сцэнарыі выкарыстання ядзернай зброі, што гэта ўсё ў мінулым. Калі паглядзець на эпоху холоднай вайны, то розныя вучэнні, якія праводзіліся як з боку варшаўскай дамовы, так і з боку НАТО, там гэтыя сцэнарыі яны прысутнічалі. Ну і гэта абсалютна нармальная сітуацыя для вучэнняў. Вучэнні так пабудаваны, што адпрацоўваецца магчымы сцэнарый. Гэта частка вайсковага майстэрства, пра што тут асабліва можна казаць. І на ўсходзе, я маю ўвазе, у Савецкім Саюзе выдатна ведалі, што адпрацоўвае НАТО прыкладна, і у НАТО таксама выдатна ведалі, што адпрацоўвае Савецкі Саюз разам з сваімі паплечнікамі, і ў логіцы холоднай вайны гэта ўспрымалася як абсалютна нармальнае развіццё падзеяў. Іншая справа, што пасля холоднай вайны было такое адчуванне, што вось гэтая логіка, што яе больш няма, і такіх сцэнарыяў, такіх вучэнняў не будзе. Мы вярнуліся ў гэтыя часы. І з аднаго боку з расійска-беларускага, ну і таксама, як мы бачым, з боку французска-польскага. Іншае пытанне, чаму гэта патрапіла ў публічную прастору, бо тыя часы холоднай вайны гэтага ўсяго ў публічнай прасторы не было. Зараз проста інфармацыйныя і прапагандысцкія войны ідуць іншым чынам. Калі гэта закідваецца ў публічную прастору, то гэта сігнал про тое, чтобы не тое, что там у Москве і ў Мінску про гэта даведаліся. Я думаю, что іх выведка працуе. Яны без гэтых публікацый, калі не помніцца, Жэчпасполіта, гэта была польскае выданне, яны і без гэтых публікацый ведалі про тое, что там адпрацоўваецца. Гэта хутчэй такі сігнал грамадству, што вось глядзіце, з вашага боку ідуць крокі, але ў гэтую гульню можна іграць іншым чынам. Яны пагражаюць нам сваімі вучэннямі, вось атрымаеце адказ. І таму гэты прапагандысцкі чыннік ён пайшоў, ну і, канешне, прапаганда яна адразу на гэта патрапіла, яны гэта раскручваюць, яны імкнуцца прадэманстраваць гэта як такую агрэсію альбо крокі ў дачыненні да агрэсіі. Ну пакуль нічога няма, пакуль гэта звычайныя вучэнні ва ўмовах двухбаковага супрацьстаяння, калі існуе пагроза таго, што ў Еўропе можа справа дайсці да вялікай вайны. Гэта адлюстраванне той рэчаіснасці, у якой мы існуем. Так што гэтыя ўсе атакі прапагандыстаў, глядзіце, яны рыхтуюцца весці вайну супраць нас, но гэта выглядае неўпэўнена.
тым больш что там же ўсе гэтыя гісторыі з ядерным адказам яны ж разглядаюцца як адказ на агрэсію з боку России. Гэты чыннік трэба улічваць, гэта ж не праводзіцца вучэнні по сцэнарыю, што вось мы просто вырашылі ударыць там сябе по России альбо по Беларусі. Я думаю, галоўная ідэя ж у тым, што з тэрыторыі Беларусі нам я не ведаю які там цалкам гэты сцэнарый, я его не бачу, но мне падаецца, што гэта павінна так быць пабудавана. З тэрыторыі Беларусі наносіцца удар расійскай ядернай зброі па тэрыторыі еўрапейскіх краінаў НАТО і ідзе адказ з боку французска-польскага з выкарыстаннем французскай ядернай зброі. І тут вот давайте на завершэнне ўсё ж таки наколькі пагрозы гэтыя з тэрыторыі там ну скажем с усходу калі браць вось Европу то бок з тэрыторыі Беларусі типа просто з России тому что вось здаецца ці то сёння раніцай ці то учора вечарам Туск сказаў про тое что чакаецца напад России на краіны Европы на краіны НАТО нават ужо бліжэйшымі месяцамі. Мы уже з вами не один раз раней абмяркоўвалі розныя прагнозы, якія давалі вайсковыя эксперты і там і генералы і гэтак далей. Ну там же размовы шлі там на там праз год праз два, а тут ужо бліжэйшымі месяцамі. Тут варта ўзгадаць папярэджанне, якое рабіў Зеленскі таксама вось з нагоды того, что там вось пэўныя пагрозы варта чакаць з тэрыторыі Беларусі. Як і вы асабіста, ну і ўвогуле вот можа быць там эксперты ставяцца да такіх пагроз, наколькі яны ўзраслі, наколькі яны актуалізаваліся? Ну, наколькі я разумею логіку Туска, так ён зыходзіць з гэтага тэарэтычнага сцэнарыя з зручнага моманту для России, што зараз вельмі дрэнныя адносіны паміж партнёрамі по НАТО, еўрапейскімі партнёрамі Злучаных Штатаў. Трамп абражаны, Трамп не жадае, ён папракае краіны НАТО, называе НАТО папяровым тиграм, і зараз складваецца такое адчуванне, што альянс перажывае ну бадай найгоршыя часы. І тут трэба быць ну вельмі вялікім аптымістам, каб лічыць, што ў тым выпадку, калі сапраўды адбудзецца нейкі акт агрэсіі з боку России супраць не ведаю якога-небудзь еўрапейскага партнёра НАТО, што Злучаныя Штаты вырашаць зрабіць усё, як яно мае быць паводле артыкула 5 статута НАТО, прыйдуць на дапамогу і іншае. Калі ізноў жа паспрабаваць вось рызыкнуць і зараз знішчыць НАТО адним вось таким крокам такой агрэсіі, то зараз вельмі зручны час. Іншае пытанне, што гэта по-ранейшаму аперацыя такого кшталту яна рызыкоўная. І ці гатовы Путін сапраўды пайсці на такую рызыку, каб паспрабаваць вось шляхам такой агрэсіі разваліць блок НАТО, а ён фактычна разваліцца, калі напрыклад нейкая краіна НАТО будзе атакавана, а іншыя не дапамогуць, ну тады гісторыя НАТО сапраўды скончана. І гэты сцэнарый ён агучваецца і абмяркоўваецца. Пра гэта шмат кажуць. Гэта першы момант. Ну мы тут на тэарэтычнах да гэтага падыходзім. Гэта якраз такі з катэгорыі мы можам сябе уявіць, што Путін будзе рабіць гэта і гэта і гэта. Калі паглядзець на дадзеныя выведкі, якія ёсць у публічнай прасторы, як яны ацэньваюць сітуацыю, глядзяць на развіццё расійскай ваеннай эканомікі, глядзяць за тым, што адбываецца ва Ўкраіне і іншае, ну такой пагрозы, вось рэальнай пагрозы, што па прынцыпу, што вось яны рыхтуюць, яны ўжо прынялі рашэнне і сапраўды праз некалькі месяцаў гэта можа адбыцца, пакуль такіх заяваў з боку вось гэтых спецслужбісцкіх крыніцаў я не бачу. З іншага боку ёсць прагноз, хутчэй сцэнарый разважанні аналітыка военной выведкі Нідерландаў. А военная выведка Нідерландаў у гэтым сэнсе вельмі цікавая. Увогуле у Нідерландаў асаблівае становішча у нідерландскіх спецслужбаў. Ніводная краіна еўразвяза так шчыльна не супрацоўнічае у галіне выведкі з амерыканцамі і брытанцамі, як гэта робяць Нідерланды. У іх ёсць нават доступ да эксклюзіўнай інфармацыі, но гэта іншае пытанне. Іх разважанні такія, яны сыходзяць з таго, што Расія
они не сыходзяць з таго, што Расія будзе спрабаваць весці вайну на два фронты, то бок не скончыўшы аперацыю ва ўкраіне, пачне нейкую аперацыю супраць еўрапейскіх краінаў НАТО. Такі варыянт яны не лічаць сур'ёзным. Яны, аднак, сыходзяць з таго, што калі Расія скончыць вайну ва ўкраіне, вайна ва ўкраіне скончыцца, тых для таго, каб назапашыць рэсурсы для магчымай буйной аперацыі супраць еўрапейскіх краінаў, Расіі спатрэбіцца не 2, не 3, не 5 гадоў, як лічылі раней, а што Расія можа справіцца з гэтай задачай праз год. Але ізноў жа, і нават да такіх разважанняў трэба падыходзіць асцярожна. Тое, што Расія праз пэўны час можа быць у стане пачаць вялікую еўрапейскую вайну, ні ў якім разе не азначае, што яна аўтаматычна гэтае рашэнне прыме. Так што там трэба да гэтага ўсяго ставіцца сур'ёзна. Мы бачым, што зараз адбываецца ва ўкраіне. Мы бачым, якія настроі ў расійскім кіраўніцтве, але сыходзіць з таго, што вайна немінучая, і яна, безумоўна, пачнецца, там, не ведаю, праз некалькі месяцаў, альбо праз год, 2, альбо 3, ну, гэта мне падаецца перабольшваннем. Прынамсі, на дадзены. Дякую вялікі. Ну хоць тут супакоілі. Тым не менш, яшчэ раз нагадываю про телеграм-канал і YouTube канал спадара Александра Фрыдмана. Заходзьце, подписывайтеся, спасылачкі ёсць у нас у опісанні да гэтага стрыма. Ну і не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і калі ёсць у вас такая магчымасць, можете падтрымаць нашу працу. Там ёсць таксама адмысловая кнопочка. На развітанне яшчэ раз віншуем спадара Зянона Станіславовича Пазняка з днём народзінаў, а таксама Марыю Калеснікаву, Паўла Вінаградова і шэраг іншых людзей, якія сёння святкуюць свой дзень народзінаў. Ну і запрашаю ўсіх у нядзелю у музей вольнай Беларусі у Варшаве будзе прэзентацыя выданняў Цэнтра беларускай культуры ў Беластоку. Тое, што яны назапашваюць, над тым яны працуюць, што яны выдаюць, всё можна будзе азнаёміцца. Будзе вельмі цікава. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.